9 ліпеня аўторак вітаю Сергей Пацасонны і Белсадзум, дзе мы з экспертамі гаворым пра галоўныя падзеі дня. Вот што сёння ў праграме. Загадкавыя акалічнасці смерці лукашэнкаўскага дыпламата Дзяніса Сідарэнкі. Раней казалі пра суіцыд, цяпер гаворка пра допыт і катаванне ў КДБ перад смерцю. Боль, горыч і нянавісць. Больш за 30 загінулых у Кіеве у выніку расійскага абстрэлу. Украіна адказала Расіі атакай на вайсковы аэрадром, нафтабазу, электрастанцыю. Саміт НАТО рушыў у Вашынгтоне. Украінскі мір і гарантыі спакою у еўрапейскім рэгіёне. Дапамога і салідарнасць Захаду. Смерць лукашэнкаўскага дыпламата ў Нямецчыне. Новыя падрабязнасці. Раней паведамлялася пра імаверны суіцыд Дзяніса Сідарэнкі, а цяпер гаворка ідзе пра тое, што смерці папярэднічаў інтэнсіўны допыт КДБ. Гэтая інфармацыя прагучала на паседжанні сталай рады Арганізацыі бяспекі і супрацы ў Еўропе, АБСЕ, ад амерыканскай дыпламаткі Кэтрын Брукер. Брукер, якая працавала раней з Сідарэнкам, выступіла на паседжанні з прапановай ушанаваць памяць блога-калегі, які сышоў заўчасна. Спачатку паведамлялася, што Дзяніс Сідарэнка здзейсніў самагубства. Паводле Брукер, перад гэтым Сідарэнка прайшоў правяранне на дэтэктары хлусні ў лукашэнкаўскім КДБ. І што вельмі істотна, як яна інфармуе, на ягоным целе былі сляды катаванняў. Дзяніс Сідарэнка 8 гадоў працаваў амбасадарам Беларусі ў Нямецчыне. Летась у сакавіку Александр Лукашенко вызваліў яго з пасады, пасля чаго Сідарэнка вярнуўся ў Менск. Пра смерць свайго былога працаўніка Міністэрства замежных справаў паведаміла толькі пасля з'яўлення інфармацыі ў незалежных медыях. Афіцыйная прычына смерці Сідарэнкі не агучаная. Яму было 48 гадоў. Былы дыпламат Валер Кавалеўскі ўжо на відэасувязі. Вітаю вас. І маю шмат пытанняў менавіта як да чалавека, які ведае ўсё гэтае атачэнне дыпламатычнае знутры. Калі пра катаванне перад смерцю, а імаверна самагубствам, кажа амерыканская дыпламатка Кэтрын Брукер, значыць, гэтая інфармацыя па сутнасці ўжо не можа падлягаць сумневу, бо амерыканскія дыпламаты не будуць казаць проста так. Ну, я б сказаў, што гэта вельмі сур'ёзная публічная заява, і такія заявы амерыканскія дыпламаты робяць тады, калі ў іх ёсць вельмі сур'ёзныя падставы для гэта. То бок яны вельмі уважліва ставяцца да інфармацыі, якая да іх прыходзіць. Я думаю, што в гэтым сэнсе можна давяраць іх ацэнцы. А што тычыцца вось гэтаму моманту, што дыпламат, былы амбасадар, павінен быў прайсці дэтэктар хлусні. Гэта для дыпламатаў норма, ці гэта норма, якая з'явілася пасля 2020 года? Ведаеце, калі я працаваў у МЗС, хаця я сышоў у 2006 годзе, то такой практыкі не існавала. Просто ўвогуле не ведалі, што такое дэтэктары хлусні, але па інфармацыі ад розных людзей, якія працавалі ў МЗС пасля 2020 года, якія ведалі абстаноўку там, то яны так сцвярджалі сапраўды, што ёсць і шмат гадзіннавыя допыты у людзей і дэтэктары хлусні, ну то бок вельмі паглыбленыя праверкі. Я так разумею, што ў выпадку з Дзянісам Сідарэнкам гэтыя праверкі зайшлі вельмі далёка. Што тычыцца вось гэтага моманту, які па сутнасці сёння з'явіўся навіной, сляды катаванняў на целе, пра што гэта можа сведчыць? Ну, я тут не буду, конечно, строить догадки. Шчыра признаюся, что для меня это, конечно, таксама такая шокирующая новина, хотя по ўсіх прыкметах вось та інфармацыя, якая прыходзіла з Менску, з розных крыніц, яна показывала, что была спроба схаваць сапраўдную прычыну смерці Дзяніса Сідарэнка ў панядзелак. Яшчэ 24 чэрвеня, калі я про это даведаўся, то казалася пра сардэчны прыступ. Пасля казалі пра тромб, пасля казалі пра тое, што сапраўды гэта магло быць самагубства, але у выніку мы бачым, што як мінімум адбылася спроба давядзення да самагубства чалавека. Калі да гэта яшчэ дадаць ось такія прыкметы фізічнага ўздзеяння, катаванняў, то сітуацыя выглядае яшчэ больш трагічна. 8 гадоў Дзяніс Сідарэнка быў амбасадарам Беларусі ў Нямецчыне. Атрымліваецца, што быў недастаткова адданым?
Я думаю, что после 2020 года был момент морального выбору для Дениса Сидоренки, бо ну, рэжым Лукашэнкі ніколі не быў дэмакратычным, вельмі часта адхіляўся ад нацыянальных інтарэсаў на карысць сваёй уласнай улады. Але 20 год сапраўды стаў тым момантам, калі многія дыпламаты сказалі не на гэтаму рэжыму, сышлі з сістэмы, такіх прыкладаў вельмі шмат. Денис Сидоренко, тым не менш, зрабіў выбар на карысць таго, каб заставацца ў гэтай сістэме, і такім чынам ён таксама дэманстраваў свою лояльнасць Лукашэнку, што ён частка гэтай сістэмы. Таму, ну, цяжка сказаць, гэта быў вельмі складаны перыяд да 20 года, і пасля 20 года фактычна пароўну падзяліўся гэты час для Дениса Сидоренкі, але больш ўсё ж такі частку гэтага перыяду ён правёў менавіта ва ўмовах пост 20 года, калі ўжо рабіліся і масавыя рэпрэсіі і агрэсія супраць Украіны, ну, то бок падставаў для того, каб сыходзіць з гэтай сістэмы было больш чым дастаткова. Спадар Валер, што для вас, вось вы называлі некаторыя моманты дзіўныя ў гэтай справе, але што найбольш падазрона ў гэтай гісторыі? Вельмі падазрона выглядала маўчанне МЗСу. Яно нагадвала тое, як паводзіў сябе МЗС пасля смерці Макея. Калі памятаеце, то МЗС пра гэта паведаміў двума словамі: Макей памёр. І гэта выглядала абсолютно ненармальна для таго, як паведамляць такія навіны пра кіраўніка ведомства. Пра Дениса Сидоренко фактычна ніякіх навінаў не было вельмі доўга, да моманту яго пахавання, што адбылося праз некалькі дзён. Я не памятаю, ці то 27 ці 28 чэрвеня. Да гэтага часу проста было цэлы масіў чутак пра гэта, ну, і яны не сказалі насамрэч пра тое, што здарылася, якая прычына смерці. Гэта ўсё выглядала вельмі падазрона, але гэта ўжо фактычна можна сказаць, што гэта алгарытм рэагавання ад прэсавай службы МЗС. А вось увогуле смерць дыпламатаў — гэта тое, што прыцягвае ўвагу пасля 20 года, ці ўсё ж такі можна гаварыць, што раней таксама былі пэўныя цьмяныя гісторыі? Былі розныя гісторыі і, ну, заканчваліся трагічна, але я б не казаў, што былі нейкія выпадкі, якія сапраўды кідалі такі моцны цень на такія падзеі, на сыход дыпламатаў. Пасля 20 года было ўжо, ну, мінімум 3 такіх выпадкі. Гэта Кравченко, які быў намеснікам міністра і павінен быў ехаць у Злучаныя Штаты амбасадарам. Гэта сам Макей, гэта Денис Сидоренко. Ну, скажем так, это тыя людзі, якія былі прыхільнікамі такімі больш ліберальнага падыходу да знешняй палітыкі Беларусі. У іх была такая досыць добрая рэпутацыя. Пра Дениса Сидоренко я ўвогуле магу казаць упэўнена, бо я быў яго аднакурснікам, мы былі калегамі ў МЗС. У яго была выдатная рэпутацыя як студэнта, як дыпламата і сярод сваіх калег і студэнтаў, так і сярод замежных партнёраў. У яго заўсёды былі, ну, выбітныя адзнакі ацэнкі яго прафесіяналізму. То бок атрымліваецца, ліберальным унутры гэтай сістэмы быць не атрымаецца. Альбо ты сыходзіш, альбо, ну, не ведаю, ці тут негучна скажу, цябе прыбіраюць. Ну, я могу сказаць так, што пасля 20 года вельмі шмат дыпламатаў, якія менавіта ліберальна ставіліся да знешняй палітыкі, да месца Беларусі ў свеце, сышлі самастойна. Яшчэ дзесяткі, калі не больш, дыпламатаў сышлі, таму што іх прыбралі проста з сістэмы. Ну, але ёсць і такія трагічныя выпадкі, якія сапраўды, ну, нельга назваць гэта смерцю. Гэта трэба называць забойствам. І гэта, канешне, злачынства з боку рэжыма. Што для мяне таксама адметна, калі я аналізую гэтую гісторыю, ведаючы людзей, якія таксама са мной вучыліся, як і з Денісам у МЗС, ведаючы, што, напрыклад, міністр замежных спраў сённяшні Максім Рыжанкоў некалі быў кіраўніком аддзела, дзе працаваў Денис Сидоренко, а на момант яго гібелі ён быў кіраўніком ці выконваючым кіраўніком абавязкаў, даруйце, кіраўніком адміністрацыі Лукашэнкі, і ён заўсёды вельмі уважліва сачыў за тым, хто працуе ў МЗС. Рыжанкоў вельмі шмат умешваўся ва ўнутраныя працэсы ў МЗС, ад яго даставалася вельмі шмат многім міністрам. І ён павінен быў ведаць пра тое, што, умоўна кажучы, Дениса Сидоренко ўзялі на мушку.
і што з ім працуюць вельмі жорстка спецслужбы. І вось ён маўчаў увесь гэты час. Ён нічога не зрабіў, не спыніў гэта. Маўчанне было і ад іншых калегаў Дзяніса Сідарэнкі, якія таксама назіралі, ніякім чынам не падтрымалі чалавека ў такі складаны момант. Ну хіба пасля таго, што здарылася, іншыя дыпламаты яшчэ больш будуць маўчаць? Ну, я думаю, што зараз ва ўмовах прысутнасці Максіма Рыжэнкова як кіраўніка МЗСу эта атмасфера яна будзе становіцца яшчэ больш жорсткай. Спадар Валер, а як выглядае прысутнасць супрацоўнікаў КДБ ў дыпламатычных пляцоўках? Я б сказаў, што гэта норма у пэўным сэнсе. Ёсць розныя форма такой прысутнасці. Ёсць афіцыйнае прызначэнне і акрэдытацыя супрацоўнікаў спецслужб, то бок, калі такі супрацоўнік амбасады прыязджае, ён атрымлівае акрэдытацыю менавіта як супрацоўнік спецслужб. Гэта тычыцца ўнутранай бяспекі, гэта тычыцца пытанняў контрвыведкі, гэта нармальна. У Вашынгтоне, калі я там працаваў, то быў цэлы шыфравальны аддзел людзей, якія жылі на тэрыторыі амбасады увесь час, і гэта было нармальна. Але таксама былі людзі, якія прыкрываліся пэўнымі статусамі, якія не з'яўляліся прафесійнымі дыпламатамі, але выконвалі працу на карысць КДБ. І такое таксама бывае. Я не магу сказаць, што это выключна беларуская практыка. Я б сказаў, што хутчэй гэта такая універсальная практыка, дзе спецслужбы дзяржавы выкарыстоўваюць дыпламатычную прысутнасць для вядзення рознага роду дзейнасці. Але калі, напрыклад, мы кажам пра акрэдытаваных супрацоўнікаў спецслужб, то яны робяць тую справу, пра якую ведаюць усе. А калі ж чалавек называе сябе сакратаром па эканамічных пытаннях, а разам з тым робіць працу на карысць спецслужб, то фактычна не дыпламатычную працу, то такія людзі ўжо фактычна парушаюць правілы знаходжання і вядзення сваёй дзейнасці на тэрыторыі краіны. То бок, па сутнасці, няма ніякіх абмежаванняў для такіх асобаў, якія працуюць у дыпламатычных пляцоўках? Я думаю, што пэўныя абмежаванні ўсё ж такі існуюць. Яны не могуць зрабіць усё, што ім прыйдзе ў галаву. Канешне, кіраўнік дыпламатычнага прадстаўніцтва павінен ведаць пра статус, пра падначаленасць. То бок не можа амбасадар даць даручэнні, якія не будуць прыняты такім супрацоўнікам, яго іншая іерархія. Але, зноў жа, гэта не з'яўляецца адхіленнем ад нормы, это хутчэй норма. Дзякуй за гэтую размову. Был дыпламат Валер Кавалеўскі на відэасувязі. Новы суд над Эдуардам Бабарыкам, палітвязня, абвінавачваюць у нібыта злосным непадпарадкаванні адміністрацыі бабруйскай калоніі нумар 2. Такім чынам, да ягонага тэрміну 8 гадоў пазбаўлення волі можа дадацца яшчэ 2 гады. Іншыя навіны ў нашым скароце. Гэтак званыя сілавікі зладзілі налёт на аматараў цяжкой музыкі, якія адпачывалі на прыродзе пад Пінскам. Прадстаўнікі губазіку са зброяй выцягвалі людзей з намётаў і клалі тварам на зямлю. Паводле лукашэнкаўскіх сілавікоў, гэта была несанкцыянаваная сходка нацыстаў і нефармалаў-сатаністаў. У выніку спецаперацыі 11 чалавек затрыманыя. Паводле якога артыкулу невядома. Выглядае на тое, што маладзёны сабраліся на канцэрт цяжкой музыкі. Некаторыя з іх мелі на тварах сцэнічны макіяж у стылі некалі папулярнага амерыканскага рок-гурта «Кіс». Гадзіну пасажыры кампаніі «Белавія» прасядзелі ў самалёце без кандыцыянера. Тэмпература на борце, кажа адна з пасажырак, была 40 градусаў. Яна кажа, што дзеці і дарослыя проста распраналіся на борце. Пасажырка ацэньвае гэткую сітуацыю як вельмі небяспечную для жыцця і здароўя. Самалёт выконваў рэйс Анталья-Гомель. Бортправаднікі патлумачылі пасажырам, што ім далі такі самалёт. І яны нічога зрабіць не могуць. 2 кактэйлі Молатава грамадзянін Беларусі кінуў у бок каралеўскага палацу ў сталіцы Нарвегіі Осла. Дзверы ў будынак ахапіла полымя. Мужчыну хутка затрымалі, пры ім былі выяўленыя яшчэ некалькі бутэлек з запальнай сумессю. Пацярпелых ад здарэння не было. Падпальнікам аказаўся 50-гадовы беларус, які цяпер у вышуку на запад Нідерландаў. Яму выставілі абвінавачанне ў спробе прычынення сур'ёзнай шкоды.
Прыпынены працэс інтэграцыі Грузіі ў еўразвяз. Прычына прадказальная. Прыняты ў траўні ўладамі краіны закон аб так званых замежных агентах. Таксама праз гэта Брусэль замарозіў 30 мільёнаў еўраў, вылучаных на падтрымку Тбілісі ў сферы абароны. Паводле амбасадара ЕС у Грузіі Паўла Герчынскага, яны вымушаныя перанакіраваць сваю падтрымку з ураду Грузіі на яе грамадзянскую супольнасць і медыі. Дагэтуль Грузія мела статус кандыдата на ўступленне ў ЕС. Што датычыць закону аб замежных агентах, то ён выклікаў масавыя пратэсты грузінаў, а таксама трапіў пад вета прэзідэнткі Саламе Зурабашвілі. І тым не менш ён быў прыняты парламентам. Больш за 30 загінулых, сярод іх таксама дзеці. Гэта наступствы атакі Расіі на Кіеў напярэдадні. У выніку ракетных удараў разбураная нацыянальная дзіцячая спецыялізаваная больніца Ахмаддет. Пашкоджаныя больш за 100 будынкаў. Разбор завалаў працягваўся і сёння. Паводле СБУ, расійскі удар па найбуйнейшай ва ўкраіне бальніцы для дзяцей Ахмаддет ёсць ваенным злачынствам. З гэтай нагоды ведомства адкрыла крымінальную справу. У сваю чаргу Міністэрства абароны Расіі заявіла, што цывільныя аб'екты ў Кіеве пацярпелі ад падзення ўкраінскай зенітнай ракеты. Учора расейцы выпусцілі па ўкраінскіх гарадах каля 40 ракетаў розных тыпаў. У выніку ўсіх удараў загінула самаменш 38 асобаў. Каля 170 атрымалі раненні. У адказ украінскія беспілотнікі атакавалі шэраг стратэгічных аб'ектаў у Расіі. Вайсковы аэрадром, нафтабазу, электрастанцыю. Сярод іх нафтабаза ў горадзе Калач-на-Доне Валгаградскай вобласці. Паводле мясцовых жыхароў былі чуваць выбухі і відаць маштабнае ўзгаранне. Мясцовыя улады пацвердзілі факт атакі, але падалі сваю версію падзеяў. Нібыта яны перахапілі ўсе варожыя беспілотнікі, а пажар паўстаў ад падзення абломкаў ракетаў. І ўжо цяпер на відэасувязі Ігор Романенко, вайсковы эксперт, намеснік начальніка генштабу ЗСУ ў 2006-2010 годах, генерал-лейтенант у адстаўцы і заснавальнік фонду «Закрыем неба для Украіны». Вітаю вас. Вітаю вас. Спадару Ігор, тое, што білі па дзіцячых шпіталях, я другі дзень спрабую усвядоміць і зразумець, навошта гэта было Расіі. Тому що Путін готував такий великий злочин для того, щоб показати світу, керівникам країн НАТО, на чолі з американцями, ну і України, безумовно, і лідеру України. Такий великий злочин, за рахунок цього проявити свою силу, міць. И на этот счет говорит ряд обстоятельств, если посмотреть внимательно. Ну, во-первых, те записи ракетных ударов, маршруты их, как они заходили на цель. То есть разговоры о том, что под действием нашей противоракеты зенитно-ракетного комплекса ее отбросили, и поэтому она случайно попала, залетела, не выдерживает никакой критики, потому что видно, как она выходила на цель. Это ракета Х-101, которая запускается с воздушной платформы. Там работали в эти сутки фактически все, что у них могло быть для запуска ракеты различных типов, они все это запускали. Кроме того, на мой взгляд, есть смысл проанализировать и часовые временные параметры, поскольку этот удар отличается от предыдущих. Как правило, удары наносились ракетами и беспилотными аппаратами, баражирующими боеприпасы в ночное время. А здесь, как в каком-то смысле, как всегда, значит, они запустили 6 ракет, 3 из которых сбили, 3 как бы прошли через нашу систему противовоздушной обороны. Ну и как бы создаваться видимость могло быть, что этим все и закончится в этот раз. Однако нет. И ночью уже, когда видели, что взлетели стратегические бомбардировщики, было понятно, что будет наращиваться. Причем по времени это опять-таки не ночное время, а это было на 10 утра. О чем это говорит? Это когда люди, значит, выходят на работу, ну, перемещаются по населенным пунктам и так далее, в том числе и по столице. И хотя включалась сигнал тревога,
и люди реагировали в большинстве своем на этот сигнал, но мы видим, к чему это привело. То есть вот ряд такого рода параметров, а также еще то, что в воздушном ударе принимало, еще раз подчеркиваю, фактически все виды типа ракет, то есть по совокупности задействовали то, что насобирали. А это тоже говорит о том, что это был подготовленный такого рода удар. И наносили удары, ну вот в среде специалистов противовоздушной и противоракетной обороны это называется звездный удар. То есть маршруты прокладываются по времени таким образом, что на объект выходит с разных сторон. То есть он с востока летит, облетает и заходит с запада. Да? Потеряется там время, что-то, но с запада отовсюду. То есть и складывается вот как одновременно входит в зону воздействия прикрываемого объекта со всех сторон, на разных высотах, с разными скоростями, и одновременно работать расчетом, особенно с учетом того, что у нас батареи противоракетными возможностями зенитной ракеты совсем мало. Калі мы глядзім на гэтую сітуацыю, то Украіна адказвае, але адказвае па аб'ектах інфраструктуры, у тым ліку вайсковай. Так, і гэта абстрэл вайсковага аэрадрому, гэта нафтабаза, гэта электрастанцыя. Па сутнасці, як вы бачыце, сёння ў Расіі няма закрытых зонаў для войскаў Украіны? Для нас так, как таковых, ну, скажем, почти нет. А вот со стороны союзников здесь есть большие вопросы, есть ограничения, и мы знаем, что ограничения незначительные были сняты на дальности 100 километров, имеется в виду ограничения по применению их вооружением. Але пасля ўчорашняга абстрэлу Амерыка кажа, што здымаць абмежаванні не будзе. Значит, вот эти полгода паузы американской, в течение которой они, значит, открыли двери для россиянам, помощи, закрыли двери нам, научили нас к высказываниям относиться будь кого, в том числе американцев, очень критически. То есть мы смотрим на те заявления, которые осуществляются, а потом смотрим на те действия, потому что после такой, известные обстоятельства, связанные с тем, что при предыдущей встрече президент Байден извинялся перед президентом Зеленским за то, что вот на полгода по их внутренним политическим обстоятельствам была помощь эта прекращена. Но, как мы знаем, прекращена не всем. Израилю помощь продолжалась, и помощь имела разный характер. То есть глава, например, комитета в Конгрессе американского говорил о том, что Макфол, значит, Тайваню мы будем помогать с выделением этих денег, миллиардов, которые через полгода все-таки было принято решение, не так, как поставки Украины старым вооружением, а будем предоставлять современное новое вооружение. То есть эти факты многому нас научили, и поэтому мы посмотрим, как их с реализацией. Вот. А здесь необходима большая, тяжелая работа нашего руководства, не только руководства государства и сил обороны Украины, а, в общем-то, и нашей общественности, нашей диаспоре. Люди разъехались, вынуждены были по миру. Значит, поэтому надо показывать преступления страны-агрессора, террористической, и также осуществлять давление на структуры наших союзников для того, чтобы выполнялись задачи по помощи, о которой оговаривались, по крайней мере, на словах так точно. Калі коротка, то на саміце НАТО гэтае пытанне можа нейкім чынам вырашыцца? На саммите НАТО, как известно предварительно, что не будет запрошения Украины в эту организацию, однако будет доведено, так сказать, про какие-то мосты. Раньше было про двери, теперь уже про мосты в сторону НАТО. Вот, и сосредоточиться на помощи, в первую очередь, помощи по противовоздушной обороне. Вот. Помощь противовоздушной обороны, мы знаем, полгода 7 батарей «Патриот»
как бы, ну вот первое от немцев поступило, 5 было решение на этот счет по зенитно-ракетным комплексам, и сейчас осуществляется работа, но все равно за полгода 7 они еще не зашли, последствия такого подхода мы видим. Кроме того, с точки зрения противовоздушной обороны нам необходимо, чтобы были сняты заборона на F-16, потому что это истребитель, 4 не самый, так сказать, уж 4 плюс поколения, но все-таки очень необходимы для организации как повышение потенциала противовоздушной обороны, так и он может использоваться как штурмовик, мы знаем. Поэтому здесь вот такого рода обстоятельства. И, кроме того, должны рассмотреть вопрос совместно разрешения тем же полякам или кто будет участвовать, имеется в виду румынам и приграничными с нами государствами, которые могут организовывать противовоздушную оборону и сбивать российские средства нападения на территории Украины. Будзем чакаць гэтых вынікаў. Дзякуй за гэтую размову. Ігор Романенко, вайсковы эксперт з Украіны на відэасувязі. Дзякуй. Гэткія тэмы прынёс аўторак. Дзякую, што вы з намі. Сергей Пацасонны. Пабачымся.